Вышэйшая духоўная семінарыя ў горадзе Гродна была заснаваная 1 верасня у 1990 годзе біскупам Тадэвушам Кандрусевічам. Размясцілася яна ў былым кляштары бернардынаў, які быў пабудаваны ў 17 стагоддзі. Касцёл знаходжання Святога Крыжа, у якім знаходзіцца семінарыя, гэта сапраўды цуд гісторыі і мастацтва, у якім адлюстроўваюцца галоўныя рэчы дойлідства і культуры таго часу. І мы вельмі ўдзячныя Божай прадбачнасці таму, што менавіта ў гэтых мурах, у кляштары айцоў бернардынаў заснавана семінарыя, бо гэтыя зводы, гэтыя муры, они з'яўляюцца сведкамі векавой традыцыі. Яны папросту прамоленыя. Яны самі прамаўляюць пра тую прыгажосць, якой жыве чалавек, якой прыгажосцю Бог абдарыў чалавека. Інтэр'ер бернардынскага касцёла перакрыты сістэмай крыжасных скляпенняў. Упрыгожваюць іх 13 мураваных барокавых штучна мураваных алтароў. Алтар святого Францішка Серафіцкага пры правым вуглу прэсбітера і алтар новай навы прысвечаны бездаганнаму пачаццю на свяцейшай Марыі Панны. На сценах наваў захаваліся ракаковыя драўляныя кандэлябры. Уздоўж сценаў прэсбітэрыя захаваліся драўляныя лаўкі з выявамі славутых бернардынцаў. Ведаем, спачатку пабудаваўся маленькі касцёл мураваны, сённяшні прэсбітэрый касцёла. Пазней ён дабудаваўся некалькі разоў, і адначасова з касцёлам будаваўся кляштар бернардзінцаў. Спачатку адно крыло ўсходняе, пазней крыло заходняе будавалася. І так паўстаў увесь комплекс бернардзінцаў у горадзе Гродна. Гэта касцёл, знаходжання Святога Крыжа і кляштар бернардзінцаў, які мае форму прамавугольнага квадрату, злучаны з касцёлам. Заступнікамі семінарыі абраны Свяцейшая Панна Марыя бездагана пачатая і Міхаіл Архангел і святы Юда Тадеуш Апостал. Будынак быў адаптаваны ў 1991 годзе дзякуючы намаганням ксяндза біскупа Александра Кашкевіча, ардынарыя Гродзенскай дыяцэзіі, падтрымцы вернікаў касцёла Беларусі і замежных ахвяраванняў, а таксама самаадданай працы студэнтаў. Былі цяжкасці, тым болей, што не было месца прыгатаванага. Семінарія знаходзіцца ў быўшым манастыры, кляштары бернардынаў. На той час не было так памяшчэнняў, а сёння ўжо пасля такога рамонта ўжо лягчэй ім учыцца. Мы маем таксама ўжо сваіх прафесароў, которые закончылі ў Любліне універсітэт каталіцкі, таксама ў Рыме. З каждым годом развивается. Я думаю, только треба молить у Господа Бога, как были призваны. Гродзенская духоўная семінарыя стала першай новай семінарыяй у СССР. 28 жніўня 1990 года ў Гродні ў прысутнасці прадстаўніка апостальскай сталіцы біскуп Тадэуш Кандрусевіч заявіў свету пра стварэнне духоўнай семінарыі ў Беларусі. Адкрылі гэтую семінарію. Гэта сапраўды было вельмі вялікае свята. Адкрыццё было на вуліцы. Святая імша цэлебравалася на вуліцы. Святароў прыехала вельмі многа.
Ну, на тыя часы было вельмі многа. Сёння гэта было, так кажучы, не так уж многа, але на тыя часы гэта было вельмі многа. Вернікаў многа сабралася. А самае галоўнае было, можа, іншае, тое, што аж 42 кандыдаты прыйшлі на першы год. Ну, сёння сабе цяжка ўявіць і знайсці такую семінарію ў свеце, дзе так многа прыходзіць. Ёсць, напэўна, тады 42 кандыдаты з розных парафій Беларусі прыйшлі. Ну, нелёгка было таксама знайсці і прафесараў. Я сёння удзячны Богу за тое, што такая думка тады прыйшла, з тое, што мне дапамог у той час рэалізаваць гэтую ідэю. Я жыў гэтай ідэяй. Удзячны тым, хто дапамог таксама і прыгатаваць праграму, тым, хто дапамог з падручнікамі. Нічого не было, трэба было з нуля распачынаць, і таксама бібліятэкі не было, трэба было пра гэта думаць. І той працэс, які тады распачаўся, сёння ён прадаўжаецца, і сёння гэтая семінарія ўжо амаль што 200 святароў прыгатовіла. Гэта вельмі многа за гэты час. Каб той семінаріі не было, цяжка сказаць, што ў нас было б так многа ўжо сваіх святароў. І сёння хацелася б толькі і падзякаваць біскупу Александру Кашкевічу, які цяпер з'яўляецца біскупам гродзенскім, падзякаваць кіраўніцтву семінаріі, усім тым, хто працаваў разам за мной, хто пасля працаваў, сёння хто працуе. Сёння ўжо значна больш сваіх прафесараў. Пажадаць, каб сцены семінаріі былі поўнымі. Першым рэктарам гэтай навучальнай установы быў ксёндз інфулат Станіслаў Кучынскі, а духоўным айцом быў тады ксёндз-пралат Міхаіл Варанецкі. Першым прэфектам па навучанню назначылі ксяндза-пралата Юрыя Лявінскага. Ксёндз Люцыан Радомскі выконваў функцыі першага прэфекта па выхаванню. Ксёндз-прэлат Вінцэнт Лісоўскі быў першым пракуратарам. Когда была перестройка и настал Горбачев, здесь можно было уже приезжать. Епископом был Тадеуш Кондрусевич. Мы писали такие заявления, что мы можем помочь здесь, на Беларуси, работать. Но и он, знаете, эти заявления мы писали до примаса Польши. Он просматривал и посмотрел, что у меня есть так научные степени магистра и доктора, и что я могу учить в семинарии. И меня здесь пригласили, я здесь с самого начала учил метафизики, этой философии, психологии учил, и 20 лет латинский язык. Первые ученики, их было здесь 40-45, уже старшие. Они знали, чего они хотят. Они знали, что это, как нет священника, как люди едут далеко, чтобы исповедовать, чтобы причастие принять. Они это знали, и они уже ведали, кем они хотят быть. Абавязкі рэктара семінарыі пасля ксяндза інфулата Кучынскага выконвалі ксёндз Радомскі і біскуп Антоні Дем'янка. Цяпер функцыі рэктара выконвае ксёндз Юзеф Станеўскі. Я быў рэктарам семінарыі ад 2001 года до 2005 года. Что это был за час? Думаю, что это был час добрый, час сприяльный, як это был час духовного адрадження. Это был час, коли Костел інтенсивно займався харитативною діяльністю. Каритас працювала над різними проєктами, у тим ліку так само і над допомогою молоді, діткам.
І ось у гэты час мне прыйшлося быць рэктарам духоўнай семінарыі. Гаворачы пра стан будынкаў семінарыі, магу сказаць, што ўжо былі аўлі, была добра адрамантаваная капліца, пакоі, дзе пражывалі клерыкі духоўнай семінарыі. Я вельмі ўдзячны усім тым выкладчыкам, выхаваўцам, якія адклікнуліся на просьбу księdza biskupa Aleksandra z ардынарыя Гродзенскай дыяцэзы і ў тым часе прынялі на сябе абавязак гэтую вельмі непростую, цяжкую працу, але пачэсную працу выхавання да святарства юнакоў з Беларусі, якія пачулі голас Божы, прызванне да святарскага служэння і менавіта у мурах Гродзенскай семінарыі здабывалі адпаведную фармацыю. Падрыхтоўка да святарскіх пасведчанняў працягваецца ў семінарыі 6 гадоў. На сённяшні дзень да іх рыхтуецца 60 алюмнаў. Святая Марія, Маці Божа, молися за нас грешних, царю і хвилину смерті нашої. Семінарыйная бібліятэка налічвае 31 тысячу кніг. З іх каля 10 тысяч ужо апрацавана ў інтэрнэт-каталогу. Кожны семінарыст шмат часу праводзіць у гэтым месцы. Прабач, калі ласка, можаш нам расказаць, якія прадметы прыходзіцца вывучаць у семінарыі? Вывучаем метафізіку, антрапалогію, касмалогію, этыку. Таксама вывучаем замежныя мовы. Прадастаўляецца нам выбар, напрыклад, калі хтосьці вучыў у школе англійскую мову, то можа тут працягваць вывучэнне, а калі хтосьці вучыў нямецкую альбо італьянскую, калі была такая магчымасць, то ўжо тут вучыць італьянскую мову. Таксама вучым ад самага пачатку семінарыі мову касцёл, гэта лацінскую мову, вывучэнне якой працягваецца да 4-го курса. Таксама вывучаем грэчаскую мову, на якой напісаны кнігі Новага Запавету. І вывучаем менавіта не сучасную грэчаскую, а дыялект койны. Ужо на 3-м курсе мы пераходзім на тэалогію. Зацікаўленасць кожнага студэнта сёння гэта каб мага болей пазнаць, бо гэта ўсё будзе патрэбна для яго будучай працы. А мы ведаем, што сёння это ўсё больш і больш людзей, якія прагнуць веды, якія хочуць як мага болей пазнаць сёння пра Бога. Сёння людзі цікавяцца не толькі святым пісаннем, але таксама яны цікавяцца, як лепей зразумець гэта святое пісанне. Я думаю, сённяшні наш семінарыст, які пойдзе ў свет, які пойдзе працаваць, які пойдзе служыць людзям, ён таксама будзе запытаны праз людзей вось менавіта, як касцёл, як Бог, як святое пісанне паводзіць на розныя сітуацыі, якія мы спатыкаем сёння ў грамадстве, у чалавечым жыцці. Таму яго імкненне пазнаць як мага болей аб Богу, аб святым пісанні, аб тэалогіі, напэўна, яму дазволіць быць інтэлектуальна развітым чалавекам у сённяшнім свеце і яго патрэбах. Як, напрыклад, выглядае такі звычайны дзень семінарыста? Звычайны дзень семінарыста распачынаецца у палову 7-й раніцы. Гэта раздаецца званок, які паднімае, так сказаць, всю семінарыю. Потым збіраемся на ранішнюю малітву ў капліцы і святую мшу.
Потім у нас по програмі снедання. І вже з 9 години у нас починаються лекції. Лекції довжаться до половини другого. І гэтай лекції заўсёды, амаль заўсёды іх 5, бо так разлічана і праграма, і так найвыгадней, каб пасля абеда ўжо быў час такі на самастойнае навучанне альбо на працы тут ужо пры семінарыі, бо, так сказаць, большая частка працаў выконваецца намі самімі. Гэта і прыбіранне, гэта і догляд тэрыторыі нашай семінарыйнай. З 4 гадзіны пачынаецца самастойнае навучанне ў сваіх пакоях, дзе мы можам чытаць зададзеную нам літаратуру на наступнай лекцыі, а таксама можам прыйсці сюды ў бібліятэку і, так сказаць, падрыхтоўвацца ўжо тут, на месцы, дзе вялікая колькасць кніг і вялікая колькасць матэрыялу. На сёння яе кнігаабзор налічвае амаль 20 000 тамоў і 80 найменняў часопісаў. Адрэстаўраваны будынак былога бернардынскага кляштара стаў цудоўным фундаментам для стварэння семінарыі. Сёння у манаскіх кельях жывуць і навучаюцца семінарысты. Цэнтральнае месца у семінарыі гэта капліца, дзе кожны семінарыст проводзіць вельмі шмат часу на малітве, дзе яднаецца з Богом у сваіх думках, у сваіх словах. Тут фармуецца яго сэрца, яго душа, каб пазней ісці ў свет і дзяліцца сваімі ведамі і стаць правадыром для кожнага чалавека, для кожнага патрабуючага. Жывем у 21 стагоддзі, але для многіх пакліканне гэта невядомае слово. Можа, некалькі слоў, як нараджалася ваше пакликание? Относительно своего призвания хочу сказать, что мне не было каких-то таких сверхъестественных объявлений, например, как мы можем замечать в биографии разных святых. Мое призвание формировалось постепенно, благодаря, конечно, примеру тех священников, работы тех священников, которые были у меня на приходе. Пасля того, як вы вырашылі пайсці ў семінарыю, рэакцыя бацькоў, як яны поставились до гэтага? Семья моя практикующая католическая, и поэтому, когда я сказал о своем решении вступить в семинарию, то у меня не было каких-то трудностей именно в связи, что родители мне запретили или какие-то были тоже условия оставлены. Именно я встретился с поддержкой со стороны родителей, в чем я тоже благодарен их. И до сих пор они меня поддерживают именно как молитвенно, так и тоже материально. Вышэйшая семінарыя – гэта перш за ўсё духоўная установа, але акрамя малітвы і духоўнасці нямала часу ўдзяляецца і фізічнаму развіццю студэнтаў. Яшчэ клерыкі, нашушчаны, маладыя таксама займаюцца спортам, футбольная каманда, кронам,
Так называется Кронан, бо это стародавняя назва Немана, нашей речки батька Неман, але это был Кронан. И тому так мы взяли такую назву и выступали клерики на міжнародних спаборництвах по футболу між семінарами католицькими, але так само часто маємо такі турніри тут з вищими установами гродзенськими, з університетом Янки Купали, так само гуляємо такі турніри. Бывают и победы, и бывают поражения, але важно споткание, что идем, размовляем, гуляем и тем самым приходим до человека, приходим до своих сверстников, их однолетков и кажем, что мы такие, как вы. Мы так само дбаем об развитии и психологическом, и физичном. И физичное развитие – это клерики наши гуляют у футбол, гуляють у інші види спорту. Так само приймають уділ у різних споборництвах і у Білорусі серед навчальних установ, і так само за границею. Як говорять, у здоровому тілі здоровий дух, і це вельми важливо і потрібно для будущих так само святарів. У гэтай незвычайнай навучальнай установе знайшлося месца і для музычнага гурта «Аве». Семінарыйны музычны гурт «Аве» быў заснаваны ў 1993 годзе і ад таго моманту з'яўляецца важнай часткай семінарыйнай супольнасці. Наш гурт «Аве» – музыкальны гурт, які абвяшчае Евангелие праз спеў каталіцкіх рэлігійных песняў, і запрасілі нас у дом глухонемых дзяцей. Это был для нас момент, калі трэба было падняць такое рашэнне ісці, але я і што. І калі мы прыйшлі, і калі было выступленне, дзеці слухалі, дзеці учуліся ў тую атмасферу, і вельмі нас уразіла, і так трохи дадало такого настрою, што іх дэвізам этой школы з'яўляецца «Вы гаварыце, а мы пачуем вас сэрцам». Таму таксама такое падкрэсліванне, што Бог промовляє до чоловіка на свій спосіб, і кожен може почути ту волю Божу, чи той голос Божий, який Бог хоче передати другому. І навіть раз нас, раз в такій ситуації ми вельми раді, що можна було навіть принести якусь частинку радости, Божьей радости для этих детей. Андрей, подай, может, 4 раза. Раз, два, три, чтобы мы там все вместе вошли. Слушай, Ирик. Давайте. 4. Цяжка ўявіць сябе чалавека, які б не любіў спеў і музыку. Сённяшняя музычная культура вельмі разнастайная. Яна можа дапамагчы задумацца над сваім жыццём, а можа заглушыць унутраны голас. Яна можа супакоіць чалавека, даць яму адпачыць, а можа раздражняць. Сярод гэтага ўсяго ёсць таксама месца для рэлігійнай музыкі і спеваў, якія не толькі павінны дапамагаць у паглыбленні ўнутранага супакою, але таксама з'яўляюцца момантам малітвы. Той, хто спявае, 2 разы моліцца, казаў святы Аўгустын. Ад 1993 года ўжо не адзін раз змяніліся ўдзельнікі гурта «Аве». Але галоўная мэта існавання гурта застаецца тая самая – праслаўленне Бога. Идеей, с которой создавалась эта группа, наверное, евангелизация, прославление Бога, потому что мы видим, что в последние годы Костел ищет формы, пути, как добраться до человека, как ему представить Евангелие. И вот группа «Аве» включилась в эту миссию. Мы встречаемся с многими людьми, знакомимся, общаемся. Особенно это люди молодые, которые дают нам познать всю суть этого призвания священства.
173 выпускнікі закончылі семінарыю ў Гродні. Цяпер яны выконваюць святарскую паслугу не толькі ў гродзенскай дыяцэзіі, але і ва ўсёй Беларусі, Расіі, Украіне, Італіі, Казахстане, Літве, Ізраілі, дзяржавах Паўднёвай Амерыкі. Выпускнікі семінарыі падаўжаюць навучанне ў Польшчы, Італіі, Францыі. Сёння ў гэтай навучальнай установе працуе 29 выкладчыкаў, вучацца 53 студэнты. Сёння мы наведалі з вами незвычайнае месца, вышэйшую духоўную семінарыю ў горадзе Гродна. Дакрануліся да гісторыі, пазнаёміліся з сучаснасцю. Наша перадача заканчваецца, але мы з вами не развітваемся, а кажам да наступных сустрэч. Жадаю, каб кожны з нас адкрыў мэту свайго паклікання.